Гэты мінскі будынак па вуліцы Карла Маркса 30 вядомы як дом, у якім жылі грамадскія і палітычныя дзеячы, такія як Кірыл Мазураў і Пантелеймон Панамарэнка. У розныя часы тут жылі і пісьменнікі, у тым ліку Цішка Гартны і, вядома, Пятрусь Броўка, музей імя якога зараз працуе па гэтым адрасе. Там адкрылася новая экспазіцыя. Калі вы выходзіце з пад'езду і бачыце кватэры, там кватэра знаходзіцца зараз 3А і 3, гэта раней была адзіная кватэра пад нумарам 3, вялікая, у якой жыў акадэмік Нікольскі са сваёй сям'ёй, жонкай і таксама з прыемнымі дзецьмі. Дакладна невядома, увогуле яны мелі нейкія стасункі ці не, але, напрыклад, у запісной кніжцы Рахілі Абрамаўны, жонкі Нікольскага, можна знайсці згадку аб нумары тэлефона Алены Міхайлаўны Броўка, жонкі Петруся Броўкі, і можна зрабіць вынік аб тым, што, магчыма, яны мелі добрасуседскія адносіны. Пісьменніка і навукоўца звязвае і Беларускі дзяржаўны універсітэт, якому сёлета споўніцца 100 гадоў. Пятрусь Броўка вучыўся на літаратурна-гістарычным аддзяленні педагагічнага факультэта БДУ, дзе Мікалай Нікольскі быў дэканам і стаяў ля вытокаў стварэння універсітэта. Видимо, в Минске ему предложили более лучшие условия, и в июне 22 года он переезжает сюда на постоянное место жительства, и уже до конца своей жизни он работал в Минске. Да, вот представлена как раз фотография, это еврейское отделение в БГУ, и когда его поздравляли с днем рождения преподаватели БГУ и студенты. Аднак у першую чаргу Мікалай Міхайлавіч вядомы як гісторык, які даследаваў гісторыю рэлігіі праваслаўнай царквы, старажытнага ўсходу, этнаграфію і фальклор Беларусі. Академик Никольский занимался изучением истории Древнего Востока, территории Месопотамии, и при этом был кабинетным ученым. То есть он не выезжал непосредственно на место объекта своего изучения, поэтому он работал с фотофиксированными артефактами и объектами, которые, имея достаточное знание языков древних, мог переводить и из них извлекать необходимую ему научную информацию. Поэтому они представлены у нас на столе, который можно видеть здесь. Сам стол тоже академика Никольского, который время находится у нас на экспозиции. З асабістымі рэчамі, фотаздымкамі і дакументамі акадэміка Мікалая Нікольскага можна пазнаёміцца ў літаратурным музеі Петруся Броўкі да 18 чэрвеня гэтага года.